Ну што, абіраем найлепшы палац ці замак Беларусі з Цімохам Укудовічам. Мірскі ці гальшанскі? Мірскі. Самы насычаны беларускі замак. І па старадаўнасці, і па накручанасці там гісторыі, візуальна. І захаваўся ён лепш, таму мірскі. Мірскі ці ружанскі? Слухай, мірскі. Мірскі ці палац румянцавых паскевічаў у Гомелі? Мірскі. Мірскі ці пішчалаўскі? Мірскі. Ты адразу назваў самы топавы замак. Мірскі ці нясвіжскі? Напэўна, зараз цікавей крыху мірскі, хаця не свіж, это топ абсалютна, але, па-першае, мірскі гэта больш замак, па-другое, гэта нейкая вельмі характэрная такая цікавая беларуская гісторыя. Спроба пабудаваць нешта суперкрутое, што не зусім атрымалася, а пасля атрымалася само па сабе. Окей, мірскі ці крэўскі? Мірскі. Мірскі ці лідскі? Люблю лідскае піва, але мірскі. Мірскі ці косаўскі? Мірскі, конечно. Ну, все, мірскі перамог.